Добрый день, дорогие аматоры паданняў і легендаў. З вами сёння я, Сергей Харыўскі, распавяду вам пра цмокаў. Цмокі, насуперак распаўсюджаным стэрэатыпам, менавіта ў беларускай міталогіі былі цалкам пазітыўнымі персанажамі, ці дакладней амбівалентнымі. Зварачаю вашу увагу, што ў народнай міталогіі, у народных уяўленнях цмокі былі вельмі фанабэрыстыя, і з імі не надта вадзіліся іншыя нячысцікі. Цікавая акалічнасць, што цмокі найчасцей не чапалі людзей небагатых, якія жылі з плёну працы сваёй, і самае цікавае, не чапалі людзей жанатых. Таму в беларускай міталогіі стаўленне да цмока такое хутчэй паблажлівае. Бывалі выпадкі в паданнях, в казках, што людзі нават просяць дапамогі гэтых цмокаў. Ну і уяўляецца ён сабе людзям нешта такое тоўстае, мажное, вельмі чыстенькі. Ён кажа, што раз на год ён ходзіць нават у лазню, такі мажны, таўставаты, і не водзіцца, падкрэслю, з іншымі нячысцікамі. Калі глянуць на Беларусь, то вы абавязкова пабачыце цэлы ланцуг цудоўных азёраў, у якіх, як сведчаць паданні, абавязкова вывадзіліся ці яшчэ водзяцца цмокі. У народных уяўленнях такія цмокі водзяцца найчасцей в азёрах натуральна глыбокіх, і, што цікава, этнографы звязваюць вось гэтыя паданні пра цмокаў з назвамі азёраў чорных, асабліва там, дзе побач з так званым чорным возерам ёсць возера белае. І вось адным з самых такіх дзівосных азёраў, якія цяпер увайшлі ў склад запаведніка Прыбузскае Палессе, гэта ёсць белае і, адпаведна, чорнае возера, месца жыхарства нячысціка ў Брэсцкім раёне. Это вось тут, на самым хвосціку беларускай такой Каліфорніі, на самым нашым паўднёва-заходнім куце. Натуральна, з нячысцікамі звязваюць Выгнашчынскае возера, дзе таксама ёсць возера і чорнае, і белае, і шмат розных паданняў пра гэтыя азёры. Недалёк ёсць возера Спораўскае, дзе таксама, як кажуць нашы гумарныя спораўцы, якія ўсё жыццё мыюцца в тым возеры, што там таксама пры жаданні можна ўбачыць цмока. Ад Спорава наш шлях ляжыць проста на ўсход. Да славутага, велізарнага Князь возера, альбо Жыд возера, альбо цяпер звана Чырвоным возера. Народнае ўяўленне падання, апроч легенды пра Радзівілавую каханку, сведчыць пра тое, што менавіта дзякуючы цмокам гэтая гісторыя пра Радзівіла і ягоную каханку, габрэйку з мястэчка Жыткавічы, там завяршылася. Лішне казаць, што зрабіўшы такі доўгі хвост, мы павінны павярнуць сталіцу нашай радзімы, горад-герой Менск. Мала хто сёння ўжо ведае, што колішняя юбілейная плошча раней насіла назву Змеевай гары. Менавіта тут, на юбілейнай плошчы, якая была пазней перайменаваная ў гонар славутага царкоўнага Нікейскага сабору, да таго звалася Змеевай, і тут вадзіліся самыя, што ні на ёсць, сапраўдныя цмокі. Паданне такое пакручастае, доўгае. Паводле адных версій, там Мянеск змагаўся з гэтым цмокам, паводле іншых версій, нейкі Мінчук, хлопец прыгожы. Паводле адных версій ўсё скончылася удала, і ён адбіў у цмока прыгажуні дзяўчыну, Мінчучку, і ўзяўшы сабе жонкі. Паводле іншых версій, ўсё ж такі гэты двубой скончыўся драматычна і трагічна. Хлопец загінуў, і яго пахавалі ў водах Свіслачы, акурат тым месцы, дзе нібы і кануў у бездань цмок. Ад Менска, ад самого сэрца нашай радзімы, наш шлях ляжыць в славутыя Лепельскія азёры. Паданні пра лепельскіх цмокаў
добра ведамыя этнографам. Яны былі запісаны Нікіфароўскім, Федароўскім, многімі іншымі. Гэтае паданне падхапіў Владзімір Караткевіч у сваіх кнігах, калі хто чытаў, спадзяюся, вы чыталі Хрыста, што прызямліўся ў горадні. Там ёсць акурат вось это пра лепельскіх цмокаў. Народная памяць не такая ўжо кароткая. Справа ў тым, што байкі пра менскіх цмокаў мелі раптоўнае пацверджанне в запісах настаўніка Менскай гімназіі Самойла, таго самого, які вывеў у свет шырокі паэзію Янкі Купалы. Дык вось яму некалі татарскія дзеці прынеслі з нямігі гэтых званых цмокаў, велізарных яшчарак, якія вадзіліся толькі на Сутоку, Свіслачы і Нямігі. Одну такую велізарную яшчарку даўжынёй больш за паўметра ён заспіртаваў, і яна заховалася ў Менскай гімназіі, і з адыходам урада БНР з Менску некуды бясследна знікла гэтае матэрыяльнае сведчанне таго, што ў Менску вадзіліся цмокі. А што датычыцца згаданага мной Лепельскага возера, то там побач ёсць возера, якое так і завецца Дракон. Ніводнай з суседніх дзяржаваў такіх назв мы не маем. Дарэчы сказаць, як і з Лепельшчыны мы павернем раптам на Астравеччыну, дзе ёсць славутыя Саранчанскія азёры, адно з якіх завецца Кайман. Згадзіцеся, не проста так. Недалёк ад Саранчанскіх азёраў на Астравеччыне, ад возера Кайман, мы, конечно ж, павернем на Блакітныя азёры, на сумежжы Мядзельскага і Пастаўскага раёна да возера Балдук. Возера Балдук з літоўскай мовы, з балцкіх моў, з мовы нашых колішніх продкаў, так і завецца Нячысцік. І людзі, і тыя, хто там бываў, добра ведаюць, што гэта можа быць і не байка. Надта часта і надта шмат з гэтага возера Нячыстага Балдук выводзяць розныя гісторыі пра цмок. Як вам ведам, як запісаў этнограф Нікіфароўскі, сама меней у цмокаў бывае 3 галавы. У нашых, прынамсі, беларускіх цмокаў. Такім чынам, адна галава з гэтых цмокаў згубіцца ў нас недзе на Верхнядзвіншчыне. Там, дзе велізарнае Свейскае возера мяжуе з Латвіяй і Расеяй, дзе ёсць велізарны востраў, дзе таксама людзі баюць казкі пра нейкіх цмокаў, што жывуць там. Гэта адна галава будзе у нас у таго цмока там. Другую галаву, бадай справядліва будзе, пераскочыўшы праз Сенінскія азёры, дзе таксама ёсць возера Чорнае, да Чорнага возера на Гарадоччыне, побач з возерам Езярышчым, на самай мяжы з Расеяй. Ну і, натуральна, трэцяя галава, хутчэй за ўсё, недзе будзе ў нас, ну, напрыклад, у Расонскім раёне, дзе таксама ёсць возера Чорнае, дзе таксама людзі кажуць, што ёсць нейкі цмок. Такім чынам, 3 галавы цмока у нас лягуць акурат на Віцебшчыне, будуць зеўрыць у бок Расеі, а все астатнія часткі нашага цмока, які нанізаны атрымаўся на назвы азёраў чорных, якіх у Беларусі, між іншым, 26. І калі вы злучыце ўсе 26 азёраў, пра якія вы можаце прачытаць в адмысловых энцыклапедыях, в одну лінію, то ў нас міжволі, недзе не без майго таленту, атрымаецца вось такі сімпатычны цмок, які часам вылазіць, каб паглядзець, ці звязвацца яму з нейкім героем ці нячысцікам. Дарэчы, ён не з кожным вступае ў двубой. Не потому, што баіцца, а потому, што ён настолькі ўпэўнены ў сабе фанабэрысты,
што ён можа проста пагрэбаваць, звязвацца з нявартым ягонай увагі праціўнікам. Па розных версіях у яго павінны быць крылы. Па іншых крылаў у яго няма. Але паколькі гэта дракон наш, а не кітайскі, хутчэй за ўсё крыла ў яго няма. Бо інакш ён бы, калі б плюхаўся ў ваду, надаваў бы надта шмат рознага шуму. Такім чынам, наш сімпатычны беларускі цмок, які разлёгся ад беларускай Каліфорніі, сумежжа Брэскага і Маларыцкага раёнаў, ад сумежжа Польшчы і Украіны да далёкай паўночнай расійскай мяжы, павінен выглядаць бадай вось недзе так, як я яго сабе і бачу. Ну і, канечне, калі вы спытаеце, дзе ж сэрца таго нашага цмока, адказ просты: менавіта в сталіцы нашай радзімы, нашым слаўным горадзе Менску.